13 беларусаў шпіталізавалі ў выніку аварыі на расійскай Смаленшчыне. На трасе М1 мікрааўтобус сутыкнуўся з фурою. Стан пацярпелых застаецца цяжкім. 3 асобы перабываюць у рэанімацыі. Белсат працягне сачыць за развіццём падзеяў. І іншыя навіны дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Ціск на палітвязняў, чарговыя суды і здзекі ў ізалятарах. От кайданков на руках на все выходы з камеры і там 90 градусаў іх вядуць як неведусмертнікаў, напрыклад. Некаторым лісты не даходзяць цалкам, забаронена перапіска. У Павла вось правялі там ператрус шмон такі у камеры. Пакаранне разлукаю. Кожны дзень трэба недзе браць моц, недзе шукаць нейкія сілы, каб выйсці на працу і не губляць нейкі аптымізм. Аднак сем'і гуртуюцца насуперак рэпрэсіям. Со стороны ЗАГСа все это было быстро. Присутствовал только конвоир, девушка-регистратор такая приятная очень. Она все это постаралась сделать, можно сказать, торжественно. Без государства они ни черта не сделают все равно. Аднаўленне святыні, як людская солідарнасць ратуе Буцлаўскі касцёл. Разбор, и, соответственно, сброс вниз для того, чтобы расчистить место. А, я так понимаю, после нас люди уже займутся возведением новой стропильной системы и перекрытием кровли, чтобы это не разрушало саму конструкцию. Больш не вытрымае у адзіночнай камеры. Гэткую заяву сёння зрабіў 17-гадовы гомелец Мікіта Залатароў. Яму падоўжылі арышт паводле ўжо новай крымінальнай справы. Нібыта за напад на працаўніка СІЗА. А палітвязня палітыка Паўла Севярынца паставілі на ўлік як схільнага да экстрэмізму. У лістах жонцы ён ужо адзначыў, што на працэсе, які зрабілі закрытым, маўчыць і не дае адказаў на пытанні. Працягнулі сёння суд і ў справе студэнтаў. Падрабязней Дзіяна Радкевіч. 1,5 года хатняй хіміі атрымаў гомелец. Зламысным хуліганствам палічылі замену дзяржаўнага сцяга на нацыянальны 16 жніўня. Працягваецца разгляд справы студэнтаў. 12 асобаў вінавацяць у каардынацыі пратэстаў у кастрычніку. Першае паседжанне адбылося ўчора, а сёння на судзе Яне Арабейцы адной з фігурантак зрабілася блага. Пачаліся праблемы з сэрцам. Але суддзя Марына Фёдорова не змяніла меры стрымання. Небяспечная праца журналістаў на судовых паседжаннях. Гэтак учора ў часе разгляду справы студэнтаў затрымалі журналістку Тутбай Любоў Каспяровіч. Суд мусіў адбыцца сёння, але яго перанеслі на панядзелак. На жаль, за апошнія месяцы мы бачым, што ніякага справядлівага правасуддзя няма. Ёсць расправа над журналістамі. Адзінае, за што можна гандлявацца, это толькі 10 сутак, ці 15 сутак, ці 20 сутак. Пакаралі арыштам і іншых журналістаў, якіх таксама затрымалі на судзе. Гэтым разам 12 траўня каля Магілёўскага абласнога суда, дзе разглядаюць справу Паўла Севярынца. Журналісты Александр Буракоў і Уладзімір Лапцевіч атрымалі па 20 сотняў нібыта за ўдзел у акцыі пратэсту, якой увогуле не было. Абодва пачалі галадаваць. Тады ж затрымалі старшыню Магілёўскай абласной арганізацыі аб'яднанай грамадзянскай партыі Уладзіміра Шанцава. Сёння яго пакаралі 15 сотнямі арышту. А самога Паўла Севярынца паставілі на прафілактычны ўлік як экстрэміста, паведаміла жонка палітвязня. Вольга Севярынец даведалася пра сітуацыю з лістоў мужа. Ніхто не ведае дакладна, які там пералік нейкіх умоваў яна за сабой цягне. Але з размоваў з родным я так разумею, што гэта от кайданков на руках на все выходы з камеры і там 90 градусаў іх вядуць як неведусмертнікаў, напрыклад. Некаторым лісты не даходзяць цалкам, забаронена перапіска. У Павла вось правялі там ператрус шмон такі у камеры. За кратамі цяпер 16 журналістаў. Нашыя каляжанкі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова ў няволі паўгода. Дзіяна Радкевіч, Белсат.
У Беларусі нарэшце намерыліся абараняць персанальныя звесткі грамадзянаў. Над законам працавалі некалькі гадоў і вось апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Аднак чые персанальныя звесткі будзе абараняць закон перадусім? Ці можа ён стацца чарговым інструментам для ціску і палітычна матываванага пераследу? Ды як аналагічныя законы працуюць у еўрапейскіх краінах, высвятляла Анастасія Русецкая. Праца над законам аб абароне персанальных дадзеных распачалася яшчэ ў 2018 годзе. Першае чытанне адбылося ў 2019 і толькі ў гэтую пятніцу новы закон апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Уся праваабарончая супольнасць вітала яго прыняццё. Беларусь заставалася апошняй краінай у Еўропе, дзе не было адпаведнага закона, які б рэгуляваў ахову персанальных дадзеных. Персанальныя звесткі – гэта звесткі датычныя канкрэтнай фізічнай асобы. Напрыклад, імя, адрас, нумар тэлефону, а таксама ідэнтыфікатар у інтэрнэце ці біяметрычныя звесткі, кшталту адбіткаў пальцаў. Год таму прыняцце гэткага закону было б вялізным плюсам, бо персанальныя звесткі грамадзянаў павінны быць абароненыя. Аднак з улікам апошніх падзеяў у краіне паўстаюць пытанні. Гэты закон у першую чаргу робіцца дзеля таго, каб бізнесу і дзяржаўным органам можна было весці свае базы дадзеных па нейкіх правілах, якія ўсталяваны дзеля таго, каб абараняць людзей. Але, канешне ж, у Беларусі трэба агаварыцца, што любое заканадаўства зараз можа выкарыстоўвацца супраць грамадзянскай супольнасці і журналістаў. Цяпер закон аб сродках масавай інфармацыі надае статус журналіста толькі працаўнікам зарэгістраваных медыяў ці замежных сродкаў масавай інфармацыі, якія маюць акрэдытацыю. Адпаведна, журналістаў-фрылансераў або блогераў за распаўсюд персанальных звестак могуць прыцягнуць да адказнасці, зазначаюць эксперты. Абараняць жа дзяржава будзе выключна чыноўнікаў. Дзяржава ніяк не абараняе, напрыклад, ахвяр катавання, не абараняе тых, хто быў забіты падчас пратэстаў. І хутчэй за ўсё будзе адбывацца з персанальнымі дадзенымі тое ж самае. Будуць абараняцца толькі інтарэсы тых, каго дзяржава будзе лічыць, умоўна кажучы, дастойнымі такой абароны. Асноўныя палажэнні закону аб абароне персанальных дадзеных набудуць моц у лістападзе. Органу, што будзе рэгуляваць ужыванне гэтага закону, пакуль не стварылі. Анастасія Русецкая, Белсат. Тым часам у свеце сёння адзначаюць Дзень сям'і. Свята, заснаванае Генеральнай асамблеяй ААН, мае звяртаць увагу грамадства на праблемы ў сем'ях. У Беларусі ў сувязі з арыштамі і зняволеннем палітвязняў шмат якія сваякі і блізкія цяпер у вымушанай разлуцы. Гісторыі некаторых з іх у матэрыяле Міхаіла Прановіча. З Міхаілам Валерыя пражыла шмат гадоў, нарадзіла 2 дачок. Пра вяселле дзяўчына не марыла. Але калі Міхаіла пасадзілі, пастанавіла, што заяву ў ЗАГС падаваць усё ж трэба. Вяселле ў СІЗА было сціплым. Валерыя надзела белы гарнітур, муж прыйшоў у швэдры і спартовых нагавіцах. Присутствовал только конвоир, девушка-регистратор, такая приятная очень. Она все это постаралась сделать, можно сказать, торжественно, с приятными пожеланиями, со всеми словами. Так же, наверное, как и в ЗАГСе. Вось толькі сапраўдным сямейным жыццём пара зажыве адно праз 4 гады, калі Міхаіла выпусцяць на волю. Але дзякуючы штампу ў пашпарце Валерыя зможа бачыцца з Міхаілам на турэмных спатканнях. Карыне Шакур крыху прасцей, калі так можна сказаць. З мужам ды іншымі сваякамі можа размаўляць у любы момант, але толькі дыстанцыйна. За ўдзел у акцыях пратэсту дзяўчыну адлічылі з акадэміі мастацтваў. Каб працягнуць навучанне, Карыне прыйшлося з'ехаць у Варшаву. Кажа, што наагул у эміграцыі адчувае сябе камфортна. Адзінае, сумуе па родных. І ў радасныя, і ў цяжкія моменты хоча быць з імі побач. Очень больно то, что ты не рядом. Ты чувствуешь, что в такие моменты ты должен быть там, но ты не можешь там быть. И вот это самое тяжелое. Вось моя красотуля, моя сястрычка, гэта я. А вось Геннадзь Касьян сваю сястру Наталью Херша можа цяпер бачыць толькі на фотаздымках і рэдкіх турэмных сустрэчах. Жанчыне далі 2,5 гады калоніі за тое, што яна нібыта сарвала маску з міліцыянта і падрапала яму твар. Наталя трымаецца даволі бадзёра, нягледзячы на тыя абставіны, якіх яна знаходзіцца, на тыя умовы вельмі цяжкія. Сохраняе нейкі аптымізм, бярэ недзе моц, адкуль не ведаю, каб верыць, што некалі ўсё ж гэта скончыцца. Пра турэмнае жыццё сястра піша ў лістах, падрабязна распавядае, як праходзіць кожны ейны дзень
і з якімі цяжкасцямі ёй даводзіцца сутыкацца. Часта жартуе, але некаторыя радкі усмешку з твару брата прыбіраюць. Сюда попасть, значит попасть в ад. Михаил Пранович, Белсат. Своеасабліва дзень сям'і адсвяткавалі у Бабруйску. Тут зладзілі парад васкоў. Дэманстравалі на ім муляжы танкаў, дзецям жа давалі патрымаць табельную міліцэйскую зброю і гумовыя дручкі. Відэа без каментара. Это Макаров. А он вроде бьет, она вроде бьет стоком или нет? Нет, это же не... это не нет. Ну, нормально, как сток, Пасля пажару ў буцлаўскім касцёле мінула 4 дні, ды ўжо цяпер у святыні распачалі аднаўленчыя працы. 5 альпіністаў расчышчаюць дах, ім дапамагаюць 12 валанцёраў. Неабыякавыя ж беларусы сабралі амаль 280 000 рублёў на рэканструкцыю. На месцы пабывала і наша журналістка Алена Дубовік. Тут дагэтуль стаіць пагару, вакол згарэлыя бярвенні і расплаўленая медзь. Да касцёла нельга блізка падысці. Ад сённяшняга дня тут пачаліся актыўныя работы па яго аднаўленню. Наверсе працуюць прафесійныя альпіністы. Дазвол на такія працы быў атрыманы 3 дні таму. Цяпер дах расчышчаюць ад смецця, наверх не пускаюць нікога, акрамя адмыслоўцаў. Большая часть – это сгоревший остов кровли, кровельная система, стропильная система, разбор, ну и, соответственно, сброс вниз для того, чтобы расчистить место. А, я так понимаю, после нас люди уже займутся возведением новой стропильной системы и перекрытием кровли, чтобы это не разрушало саму конструкцию. На даху 5 альпіністаў. Унізе некалькі чалавек, якія прыбіраюць завалы. Усе прыехалі з розных рэгіёнаў краіны, працуюць як валанцёры, жывуць на тэрыторыі касцёлу. Мы будем сегодня, завтра здесь работать. Хотим разобрать максимально балки, которые могут там провалиться. Но все, что сверху лежит, все в саже, в пепле, в углях, балки, расплавленная медь, кровли, какие-то провода, металлоконструкция, оно все в кучу непонятно. Дэталёвы агляд стану касцёлу архітэктары пачнуць у панядзелак. Пасля гэтага зробіцца зразумелым план аднаўлення святыні. Цяпер заходзіць унутр нельга. Адразу пасля пажару прыбралі ваду ад тушэння, для прасушвання паднялі драўляныя лавы і алтары. Учора паставілі кантралёры вільгаці. Ужо размаўлялі з многімі архітэктарамі адносно таго, каб уже на наступным тыдні таксама распачаць праектаванне часовага даху у касцёл. Часовы дах трэба для чаго? Каб вельмі хутка закрыць касцёл ад вільгаці, бо скляпенні будуць намакаць, і гэтая вільготнасць, чым больш яе, тым больш пашкоджваюцца унутранае ўбранне касцёла. Гэта жывапіс, гэта алтар і гэта арган. Ці адчулі вы падтрымку? Дзякую усім за жаданне дапамагчы. Я думаю, што крыху трэба пачакаць з гэтым, з дапамогай, каб ужо ведаць канкрэтна, для чаго гэта ёсць. За 4 дні пасля пажару на аднаўленне касцёла сабралі каля 279 000 беларускіх рублёў. Прапановы дапамогі, як матэрыяльнай, так і фізічнай, прыходзяць з розных частак свету дагэтуль. А учора пра аднаўленне святыні выказаўся Александр Лукашенко. Без государства они ни черта не сделают все равно. Але падчас рыхтавання рэпартажу выявілася, што за 2 дні актыўных працаў дах касцёлу цалкам ачысцілі ад смецця. Все, по большей части убрано. Даведацца, якая дапамога неабходна касцёлу, можна на сайце «Католік Бай». У самім жа касцёле просяць не прыязджаць на дапамогу без папярэдняй дамоўленасці, а турыстаў папярэджваюць, што тэрыторыю вакол агарадзілі на 15 метраў. Алена Дубовік, Белсат. Лукашенко, кажучы пра аднаўленне буцлаўскага касцёлу, заявіў: «Ні чарта без государства вы не сделаете». Мы запыталіся жыхароў Менску, ці згодныя яны, што без дзяржавы беларусы не ў стане сабраць грошай на дапамогу. Ды пацікавіліся, чаму ж, на іхную думку, Лукашенко не верыць у беларусаў.
Наш народ сможет и не такое. И они это уже не раз доказали. Он может переградить дорогу. Вот так я могу сказать. То есть президент, он может поспособствовать тому, чтобы не восстановили костел. Без государства все делали и будут делать. Люди у нас большие молодцы, так что справимся со всем и без государства. Александр Лукашенко разочаровался в белорусах после событий августа, сентября и дальнейшего. Я не против того, что говорит наш президент. Никаким образом не против. А что мы сами? Вот что мы сами, если так брать нас по отдельности, что мы сами сделаем? Мы ничего не сделаем. Это задача не только государства, но и прежде всего эти проблемы должны находиться и на совести самого народа. Публично высказывают недоверие белорусскому народу, и меня это как белоруса оскорбляет. Советский менталитет. То есть в Советском Союзе людей не считали за людей. И так же сейчас у нас, то есть тот же менталитет, те же люди сейчас, по сути, руководят страной, такое же отношение к людям. Если бы он не мешал, мы бы гораздо больше всего сделали в этой стране, чем с его противодействием. У сённяшнім выданні гэта ўсе навіны, але больш актуальнай інфармацыі вы знойдзеце ў нашым тэлеграм-канале. Эфір працягне сатырычная праграма «Вечаровы шпіль» з Алесем Карніенкам. Прыемнага прагляду і добрага вечара. Да сустрэчаў на Белсаце.